Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Топа, мы вельмі рады тебе бачыць у нас у гостях. Я таксама рады. Сябры, наш Лесік адправіўся на чарговую навуковую канферэнцыю зайцоў-разумнікаў. Жадаем ему поспехаў. Вось мы і вырашылі запрасіць у госці Топу. А я, між іншым, прийшов не з пустими лапами. А з чым? С цікавой информацией. Хочу познакомить вас с котом-экстремалом. Ого! А что он робіць, Топа? Любіць прогуливаться по дахах? Да такія прагулкі многім котам падабаюцца. Вы докладно не здагадаетеся, якія незвычайныя хобби у гэтага кота. Так что глядите и здзіўляйцеся. Тот! Так кличуть кота, які живе у Примор'ї, покарає горні вершини разом со своїм господаром. Ну і дівоси, сапраўды, кот-экстремал. Зараз пухнатий спортсмен займається спідглайдингом. Гэта што яшчэ такое? Спорт, где сумяшчаются катание на горных лыжах и полет со специальным крылом, подобным на хуткасный парашют. Цікава, можа гэта кот нейкай асаблівай пароды горных котоў? Абсолютно звычайный. Яго малым знайшлі на вуліцы, і праз некаторы час ён трапіў да гаспадара. А як высветлілася, што коту падабаецца рызыкаваць? Аднойчы гаспадар сабраўся пакатацца на велосипеде і пасадзіў кота у заплечнік. Але Тоту там не спадабалася. Замест гэтага ён усю поездку сядзеў на плячы гаспадара. І з таго часу тот разам з гаспадаром займаецца спортам? Менавіта. У кота нават ёсць спецыяльная экіпіроўка. Малюсенькі шлем і цёплы касцюм. Вось малайчына тот. Не ўсе людзі могуць пахваліцца такой смеласцю. А яшчэ пухнаты паспеў пакатацца на скейтборде і заняцца плаваннем. Так, я ўжо зайздрошчу. А ў бліжэйшых планах двух спортсменаў скалалажанне, сплаў па рацэ і нават скачок з парашутам. Я хачу, як тот. Упэўнена, што не забаішся, Кася? Упэўнена. З якога віду спорту пачнём? Ну, падумаем. А Лесік, калі вернецца, распрацуе план трэніровак. Дамовіліся. А зараз самы час паглядзець цікавы ранішні мультфільм. А зараз, сябры, я хачу пазнаёміць вас з вельмі рэдкай птушкай. І дзе яна водзіцца? У далёкіх экзатычных краінах? Там яна зімуе, а летам гэтую птушку можна сустрэць у нас, у Беларусі. І што за яна? Зацікавіла, Кася. Давай, знаём нас хутчэй. Чорны бусел. Птушка занесена ў чырвоную кнігу Расіі і чырвоную кнігу Беларусі. Які ён прыгожы. Выглядае, быццам сабраўся на баль. Уявіце, жыццё чорнага бусла дагэтуль пакрыта таямніцай. Убачыць яго на свае вочы неверагодны поспех, бо птушка жыве вельмі скрытна. А я думаю, чаму ў падарожжах па Беларусі я бачу толькі белых буслоў? Селіцца рэдкая птушка ў глухіх старых лясах каля вадаёмаў, лясных азёр, рэк, балот. Напэўна, чорныя буслы, як і белыя сваякі, харчуюцца насельнікамі азёр і балот? Правільна! Чорныя буслы сілкуюцца рыбай, жабкамі, буйнымі казуркамі, малюскамі. Прычым за ежай птушкі лятаюць даволі далёка, за 5, а часам і за 10 кіламетраў ад гнязда. Якія трывалыя! А няўжо ім трэба вельмі многа ежы? Самім буслам многа харчавання не трэба.
А вось калі з'яўляюцца птушаняты, бацькі кормяць іх 4-5 разоў на дзень. О, ну вядома, малым жа трэба расці. Як цудоўна, што ў нас атрымалася ўбачыць не толькі дарослых чорных буслоў, але і птушанят. Уяўляеце, малыя, якія з'яўляюцца на свет, пакрытыя белым альбо шараватым пухам, першыя 10 дзён толькі ляжаць у гняздзе, не здольныя нават сесці. А калі пачынаюць уставаць на ногі? Праз 35-40 дзён. І толькі праз 2 месяцы птушаняты здольныя пакінуць бацькоўскае гняздо. Кася, вось белыя буслы вясной часта вяртаюцца ў свае гнёзды. А як робяць іх чорныя сваякі? Адно і тое ж гняздо таксама можа служыць птушкам шмат гадоў. Яны проста паднаўляюць яго, калі вяртаюцца дадому. А дзе звычайна будуюць гнёзды чорныя буслы? Часцей за ўсё на дрэвах, зрэдку на ўступах скал. Майструюць гнёзды буслы з буйных сухіх галінак, замацаваных паміж сабой глінай і зямлёй. Выдатныя будаўнікі. Яшчэ якія! З часам гнёзды буслоў ператвараюцца ў вялізныя паўкруглыя збудаванні, дыяметр якіх можа дасягаць 1,5 метра. Мы вельмі рады бачыць вас на нашай зямлі, чорныя буслы. Пазнаёміліся і хопіць. Не будзем больш непакоіць птушак. Давайце вяртацца ў добраранак. Дзякуй за цудоўнае знаёмства, Кася. Колькі ж на нашай зямлі цікавых жывёл і птушак. Згодны, Потап. Адны мядзведзі чаго вартыя. Дарэчы, калі я ў вас у гасцях, можа, уключыце мне яшчэ адзін мультфільм пра майго сваяка і яго сяброўку Машу. Чаму не? Для госця мы рады старацца. Тым больш гэты мультфільм усім падабаецца. Ура, ура, ура! Глядзім, сябры! Кася, я ведаю, што ты ў нас вялікі аматар кошак, так? Ой, мне каціныя вельмі падабаюцца. А ці ведаеш ты пра вёску, якую выратавалі кошкі? Не чула пра такую. І я не чуў. Тады прапаную адправіцца туды зараз жа. Некалі ў тайванскай вёсцы Хаутун здабывалі вугаль, але з часам здабыча скарацілася, і людзі сталі пакідаць вёску. І яна апынулася пад пагрозай знікнення? На жаль, так бывае. Але гэтую вёску выратавалі мілыя коцікі. Здорава! О, і як у пухнатых гэта атрымалася? Аднойчы невядома адкуль у малюсенькай вёсачцы з'явіліся дзясяткі бездомных катоў. Іх было нават больш, чым жыхароў. І што адбылося далей? Людзі пачалі рэкламаваць вёску як каціны запаведнік. Геніяльна! І турысты пацягнуліся сюды, каб падназіраць за сімпатычнымі коцікамі. Я таксама не адмовілася пабываць у кацінай вёсцы. Коцікі многа каму падабаюцца. А калі іх яшчэ і многа, і яны свабодна разгульваюць па наваколлі. Потым у вёсцы з'явіліся крамы, якія гандлююць кацінымі сувенірамі. Гэта яшчэ толькі пачатак. Далей тут пабудуюць атэлі, дзе можна будзе пасяліцца побач з коцікамі, каціныя паркі атракцыёнаў, і вёска ператворыцца ў вялікі каціны горад. Магчыма, так і будзе. Ніколечкі ў гэтым не сумняваюся. Потап, дзякуй табе за цікавае падарожжа. А як вы лічыце, сябры? Можа, якую-небудзь вёску выратавалі мядзведзі? Мае сваякі таксама вельмі сімпатычныя. Трэба будзе пашукаць пра гэта інфармацыю. Вось наш Лесік вернецца і дапаможа вам усё адшукаць. А зараз прапаную паглядзець чарговы ранішні мультфільм. Пра мядзведзяў? Пра рыбку, але таксама вельмі цікавы. Ну, добра, глядзім. На жаль, час нашай праграмы выйшаў. Але наперадзе новы цудоўны дзень. Няхай ён пройдзе цікава. Паспяхова? І абавязкова весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Якая адбудзецца, як заўсёды, зранку
У нашым добраранку! Не праспіце! І ў гонар госця яшчэ адзін мульцік паглядзіце! Ура! Глядзім!